Ну а мы вяртаемся да самай галоўнай бадай тэмы сённяшняга дня. Кожны з вас ведае, што ў краіне крызіс, і вырашыць яго мы можам мірным шляхам праз перамовы пры міжнародным пасярэдніцтве. З такімі словамі да беларусаў звярнулася Святлана Ціханаўская. Новая ініцыятыва выхаду з палітычнага тупіка ісці на перамовы з рэжымам. Офіс Ціханаўскай вырашыў запытацца выбарцаў, ці падтрымаюць яны гэтую ініцыятыву. Я, Светлана Тихановская, лидер, избранный белорусским народом, объявляю о начале общенационального голосования. Каждый из вас знает, что в стране кризис, и разрешить его мы можем мирным путем, через переговоры при международном посредничестве. Мы запускаем это голосование не вместо уличных протестов, мы делаем это вместе с уличными протестами. Почему важно проголосовать? Причина кризиса в том, что власть удерживает человек, который проиграл выборы. Он отказался уходить с поста, плюнув в лицо миллионам белорусов. Он пытается управлять страной с помощью насилия и репрессий. Хотя даже это не заставило нас ему подчиниться. В преддверии 25 марта Лукашенко начал угрожать нам гражданской войной, заявив о привлечении армии к подавлению протестов. Это шаг страха и отчаяния. Ведь он уже потерял поддержку своего народа. Но теперь он теряет поддержку даже сторонников. И паникует, потому что понимает, что больше не может положиться на МВД. Мы запускаем это голосование, чтобы провести переговоры с теми представителями режима, которые готовы думать о будущем и принимать зрелые решения, а не затягивать кризис до полной катастрофы. И такие люди есть. И им переговоры нужны не меньше, чем нам, потому что насилие и беззаконие ухудшило их жизнь тоже. Есть много сценариев развития событий в Беларуси, и все они, даже очень страшные, долгие и силовые, неизбежно приведут к переговорам. Вопрос лишь в том, какой ценой. Чтобы сделать это заявление, я 7 месяцев работала с иностранными политиками и организациями, рассказывала о реальной ситуации в Беларуси и заручилась поддержкой, собирала мощную профессиональную команду. Все они на нашей стороне. И пришло время воспользоваться этой помощью. Ваши голоса помогут нам добиться решительных шагов со стороны международных структур ОБСЕ и ООН. Они готовы организовать площадку и выступить посредниками, а также вынудить режим пойти на переговоры. А главное, наши голоса вернут нам чувство единства, большинства и силы. Перед началом переговоров мы укрепим нашу переговорную позицию через протесты и кампании гражданского неповиновения. Мы мобилизуем все наши ресурсы, чтобы на вторую волну протеста у режима не хватило ни сил, ни денег. Перед 25 марта мы вместе с Координационным советом, Байпол, фондами солидарности и другими демократическими силами запускаем большое голосование на платформе «Голос». Наша с вами общая задача – сделать так, чтобы проголосовал каждый ответственный белорус. И тогда уже ко Дню воли мы увидим первые результаты. Мы должны сделать это вместе, как во времена выборов прошлым летом, когда мы взяли свою судьбу в свои руки. И теперь пришло время довести дело до конца. Нам вместе строить новую Беларусь. И никто не сделает этого за нас. Тэму абмяркуем з Александром Добравольскім, палітычным дарадцы Святланы Ціханаўскай. Вітаю вас. Добрый вечер. Ведаеце, вось праверыў, зараз зайшоў на сайт, 354 тысячы чалавек прагаласавалі як на гэтую хвіліну, што, праўда, няма дадзеных, хто за, хто супраць. Я толькі памятаю апошні, там каля 99 хіба адсоткаў было, 99,5 нават. У абед было за тое, каб гэтыя перамовы адбываліся і за тое, каб пры пасярэдніцтве таксама розных іншых гульцоў міжнародных. Вось як вы гэтую лічбу ўспрымаеце? 354 тысячы цягам аднаго дня. Гэта пра што сведчыць? Это сведчыць пра тое, што беларусы мірныя людзі,
Яны хочуць выйсці з крызіса шляхам перамоваў, і яны не будуць цярпець тых людзей, якія іх падманывалі. Такім чынам відавочна, што людзі хочуць выйсці з таго стану, які сёння ў краіне. А ў краіне сёння ніхто не адчувае сябе ў бяспецы. У краіне сёння крызісы не толькі эканамічныя, але нават гуманітарныя, бо людзі некаторыя вымушаны збягаць з краіны. Найбольш актыўныя, найбольш працаздольныя, на жаль. Людзі бачаць, што эканоміка ўжо ў такім стане, што заўтра невядома, што будзе. Няма пачуцця таго, што штосьці нармальна развіваецца. І ў гэтым сэнсе людзі проста хочуць ісці ў будучыню, бо ў мінулае, калі іх завуць, яны не вераць, што гэта магчыма. Ну і сапраўды, хто з разумных людзей можа паверыць, што можна вярнуцца ў мінулае. Спадар Александр, але якая лічба для вас вось будзе такой знакавай? Колькі павінна людзей аддаць голас, каб вы сказалі, ну вось бачыце, якая шырокая падтрымка? Я думаю, што ўжо відавочна, што шырокая падтрымка, але мы разлічваем, што гэта будзе значна больш за 1 мільён чалавек, таму што зразумела, што большасць людзей хоча гэтага. Ёсць нейкія праблемы там інфармацыйныя, тэхнічныя і гэтак далей, якія могуць не дазволіць камусьці прагаласаваць, ці хтосьці проста не паспее прагаласаваць і палічыць гэта неважным. Я заклікаю ўсіх, калі ласка, людзі, грамадзяне Беларусі, гэта важна. Ад вашага голасу залежыць, як хутка могуць адбыцца перамовы і як хутка мы можам выйсці з крызісу. Вашу волю немагчыма будзе ігнараваць. Ведаеце, на платформе самой «Голас» зарэгістравана 1,5 мільёна асобаў. Ну вось паглядзім, як хутка гэта будзе набіраць, таму што на гэтай платформе адбываецца галасаванне, можа хтосьці не ведае. 1,5 мільёна асобаў, 354 тысячы цягам дня. Ну, канешне, лічба ўражвае. Я думаю, што это самая хуткая акцыя ў гісторыі Беларусі, якая закумулявала такую колькасць людзей. Але, ведаеце, таксама ёсць шмат крытыкі, ёсць, канешне, шмат і пазітыўных водгукаў адносна гэтага, але я думаю, што аптымістычны бок вы прадставіце тут зараз, а я буду ўсё ж такі адвакатам тых, хто песімістычна ставіцца да гэтай ініцыятывы. Якім чынам вось гэты збор галасоў можа адбіцца на тым, што хтосьці прымусіць Александра Лукашэнку сесці, напрыклад, за стол перамоваў, ці ўвогуле людзей з рэжыму. Мы бачылі сотні тысячаў беларусаў на вуліцах нашых гарадоў, і ўжо тады стала ясна, што грамадства палярызавалася, так? Усе вызначыліся. Няма больш шэрай сферы, ёсць вось все падзяліліся за гэтых ці за тых. Якім чынам гэтае галасаванне можа яшчэ раз неяк вось прымушаць гэтыя бакі размаўляць ці пераходзіць адных на бок іншых? Ну, ведаеце, не ўсе падзяліліся. Ёсць людзі, мы праводзім сацыялагічныя даследаванні, ёсць людзі, якія думаюць, што вось яны за перамены, але такіх не большасць, можа быць мала, ці можа быць яны лічаць, што ну вось раней было так, а цяпер ужо бачыце, людзі баяцца, не выйдуць, не будуць нічога рабіць. Яны убачаць, што іх большасць, і ў гэтым наша задача. Калі 99% з галасуючых галасуюць за мірныя перамены, гэта шмат пра што сведчыць, ад гэтага адмахнуцца не зможа ніхто. І таму першае, што будзе вынікам, гэта тое, што людзі асэнсуюць, што іх большасць, тыя, якія былі няўпэўненыя, могуць стаць на бок большасці, і гэта значыць на бок рэальнага вырашэння беларускіх праблемаў. Ад гэтай волі немагчыма будзе адмахнуцца ні ўладам, нікому, і гэта дазволіць дадаць новую энергію да таго, каб усё ж адбыліся перамовы і адбыліся новыя выбары. Бо ёсць толькі адна прычына вось гэтага крызісу. Гэта тое, што насуперак волі выбарцаў Лукашенко захоўвае ўладу. І думаю, што шмат хто з дзяржаўных дзеячоў, хто думае пра краіну больш, чым пра сябе, ці нават не менш пра краіну, чым пра сябе, яны змогуць таксама зразумець, што трэба рабіць выбар. Спадар Александр,
ставить на минулое. Так, спадар Александр, але вось паглядзіце, тут ёсць пэўны такі лагічны можа парадокс невялікі, бо вы кажаце, што людзі зразумеюць, што вось ёсць такая большасць, што людзі выказваюцца за нейкія мірныя перамены, але людзі ўжо выказаліся. Падчас выбараў мы ведаем, былі фальсіфікацыі, гэта зноў жа было ўсё дакументавана, і таксама дзякуючы платформе, у тым ліку і голас, і іншым платформам электронным, мы ведаем, што большасць людзей не аддало голасу за Александра Лукашэнкі. Але гэта ніякім чынам не прывяло ні да таго, што пачаліся нейкія перамовы. Так, быў пэўны раскол, але ён ужо, пэўна, адбыўся. Ўсё, яго больш не будзе. Дык як новае галасаванне можа паўплываць вось на змену сітуацыі палітычнай? Бо асэнсаванне таго, што большасць прыхільнікаў пераменаў у Беларусі, яно ўжо прыйшло тады, у жніўні, як мне здаецца. Так, вы маете рацию, что на выборах Светлана Тихановская набрала большасць, аднак гэтай лічбы ніхто не можа засведчыць, па-першае, а па-другое, вось гэта пачуццё большасці неяк пачало паступова знікаць пад гэтым валам рэпрэсій, і яно адновіцца. І яшчэ ад чаго вось залежыць прыняцце рашэнняў пра перамовы? Ад суадносінаў сіл, гэта зразумела, але таксама ад псіхалагічнага стану людзей, якія не змогуць увесь час змагацца са сваім народам. Фактычна яны ўжо бачаць, і калі вы кажаце, што не будзе новага расколу, я думаю якраз, што будзе яшчэ раскол сярод тых, хто служыць дзяржаве, а яго прымушаюць служыць не дзяржаве, а аднаго чалавека, які сваю паразу хоча пераўтварыць у паразу ўсёй дзяржавы, сваю праблему ў праблему ўсёй дзяржавы. Спадар Александр, і таму я абсолютно веру, што гэтыя людзі змогуць зрабіць свой выбор. У нас застаецца вельмі мала часу, літаральна 20 секундаў. Я апошняе пытанне вам задам. Які далейшы алгарытм дзеянняў? Вось, напрыклад, вы кажаце, збярэцца там больш за мільён, 1,5 мільёна, напрыклад. Што далей адбываецца? Але вельмі коротка, калі ласка, 30 секундаў. Далей мы працягваем ціснуць, каб перамовы адбыліся, як унутры Беларусі, так і звонку. Дзякую вам вялікі за гэты каментар. Александр Дабравольскі, палітычны дарадца Святланы Ціхановскай, быў з намі на сувязі. Я толькі хачу нагадаць, што галасаванне адбываецца на платформе «Голас». Для яго патрэбна абавязкова мець або беларускі нумар тэлефону, або трэба пацвердзіць сваё грамадзянства сканам пашпарту, што, праўда, усе вашыя персанальныя дадзеныя можна закрэсліць, акрамя імя і прозвішча. Так што я думаю, што гэта вельмі рэпрэзентатыўнае галасаванне, якое сапраўды паказвае настроі беларусаў.